Степан Нефидович, притяжение. Ямка з-под леташняй бульбы на сенке размяшчаецца каля самай сцежкі, што вядзе да агарода. Ідучы да градак, іншы раз кінеш у яе погляд, а то і так пройдзеш без усялякай увагі, заняты сваімі клопатамі і думкамі. Але неяк, праходзячы міма, глянуў туды і аж ахнуў. Стенкі ямкі страшэнна зрыты. Паўсюль норы, на якіх ярка выдзяляюцца сляды кіпцюроў. На дне кучы пяску, а на самай сярэдзіне на невялікай кучцы саломы ляжыць вожык. Ах, нягоднік! Пачаў голасна лаяць звярка. Што ж ты тут нарабіў? Я яшчэ гэту ямку хоць на адну зіму выкарыстаў бы. А ты ўсё сапсаваў. Асцярожна выняў вожыка з ямкі і аднёс метраў на 10 і паклаў каля капы саломы. А ён, згорнуты клубочкам, паляжаў некалькі хвілін і, адчуўшы, што небяспека мінула, разгарнуўся і падаўся ў траву. На другі дзень, ідучы на агарод, я зноў заглянуў у ямку і бачу, што зямля яшчэ больш разрыта, а пасярэдзіне на саломе зноў вожык. Аслеп ты ці што? Кажу, другі раз трапляеш у тую ж самую сітуацыю. На гэты раз аднёс вожыка значна далей. На трэці ранак знарок пайшоў паглядзець. Зазірнуў у ямку. Сядзіць мой вожык! Ты што, здурэў? Кажу і думаю, тут нешта не тое. Гэта не выпадковасць. Быццам магнітам цягне звярка сюды. Я улез у ямку, уважліва прыглядзеўся і убачыў у кучцы саломы 4 маленькіх важанят попельна-белага колеру. На саломе яны амаль непрыкметныя. Цяпер я здагадаўся. Гэта самка. Відаць, захапіўшыся паляваннем, трапіла ў яму. Імкнулася вырвацца на волю, але дарма. Нарадзіла тут дзіцянят. А тое, што і другі, і трэці раз падала ў яму, знарок, мацярынскі абавязак — ратаваць дзяцей.